вітаночки. Вітаю. Слухай, я думав, як ми будемо нумерувати наші випуски? Треба, наверное... Я хотів в 16-річній системі. 16-річний? Я думаю, да. Гэты выпуск буде як-то 0.1. І некалі доведем до реліза, калі все буде добре. Все процеси наладим. 7 вер, то, що треба. Альбо зараз, як це модно робити, які там цілі лічби. Не, я насамрэч так і думал, нумерувати 01, 02, 03, потом 0A, 0B. Ну, калі дойдзе, то, конечно, до 10-го выпуску. До 10-го. Што, гэта, напэўна, апошні нават запіс у гэтым годзе. Гледзячы на нашы тэмпы. Ну, доўгі час мы, конечно, ніяк не маглі зменшыцца па часе. Дарослыя людзі, што зробіш? Ага, тут яшчэ і гэтых свят усякіх, господи. Наваліла. Зімадныя святы. Дарэчы, на адно з свят все ж таки вырашыў набыць тое, што доўгі час мне грыза ўсё душу паспрабаваць. Взяў PS Portal. О, і што, і як? Слухай, для чаго я яго браў? Як это? Сям'я вялікая, тэлевізор адзін. І калі ўсе глядзяць тэлевізор, всякие там шчаняшы патруль, всякая ерунда. Ёсць жаданне патыкаць у прыстаўку. І вось, здаецца, PS Portal гэта тое, што трэба. В адной сетцы працуе, все глядзяць тэлевізор, можна гуляць у вялікія ігры буйныя. Але ёсць адзін недастатак, пра які альбо не ведаў, альбо забыўся. Як это? Wi-Fi роутеры працуюць у аднапаточным рэжыме. Быццам у них там джил стаіць. І там у адзінку часу можа только один девайс працаваць. І калі нехта там у тэлефоне пачынае гартаць стужку Твиттера, то на PS Portal сігнал сапсуецца. Вось так, а у тебя 24 Гц ці 5? Роутер дае на 2 частотах, PS Portal падлучаны на 5, і все адно атрымліваецца, што яму патрэбна злучэнне такое пастаяннае, добрае, якаснае, і калі там на нейкі час іх роутер дае перавагу іншай прыладзе, то пачынаюцца лагі. І, напрыклад... Ну, цікава, слухай, насамрэч цікава, бо мне ёсць што сказаць на гэту тэму, я в VR гуляю по Wi-Fi, ну, калі гуляю. І, типу, таксама ж даволі вялікі поток ідзе праз роутер. І ты ведаеш, што норм. Ну, типу, не адчуваецца, што, ну, прям беда. Ну, вось, звычайна, да Wi-Fi падлучаны колькі девайсаў у гэты момант. Ну, шмат на самой справе. Комп, лэптоп, приставкі Google TV, телефоны, планшеты, вельмі шмат девайсаў. Ну, самі Wi-Fi, самі акуляры. Вось, і ну, на дзіва яно добра працуе. Пэўна, можа быць, у тебя роутер нейкі там ад правайдера ці свой уласны? Ну, ад плея. Ой, а у іх, не ведаю, ладно, як у сучаснага плея. Гаўняны роутер? Не зусім. Ну, типу, да, але ён, типу, у асноўным са сваёй задачай спраўляецца, але некаторыя бываюць просто, калі там ужо становіцца сапраўды девайсаў 5-10, яны тупо на імгненне могуць скінуць connection. У меня таму за роутерам ад плея стаіць мой уласны роутер, і ён ужо менавіта лакальнай сеткай займаецца. Ну, вось, цяпер у мяне думка пашукаць нейкі роутер падвучыць. Новая трата на святы. Трэба абдумаць яшчэ. Можа, ёсць нешта таннае. Шмат таго не патрабуецца, там сігнал, каб трохі лепей быў. Ну, насамрэч, там больш важную ролю грае стабільнасць гэтага сігналу, а не хуткасць там. Ну, вядома, хуткасць теж патрэбна, але там, умоўна, 40 мегабіт, там, можа, до 100 дахадзіць, напрыклад. Але, ну, типу, больш-менш сучасны Wi-Fi роутер гэта мусіць спраўляцца. Але вось стабільнасць, вось гэта важна. Але ўвогуле, я чаму ўзяў, яшчэ мне падабаецца думка, што гэта быццам бы вавочны геймінг, але тым часам сервер стаіць у цябе ў кватэры. Гэта твой уласны сервер, на якім запускаецца гэтая гульня. І здаецца, як-то input lag павінен быць паменш, працаваць павінна лепш, чым гэтыя клауды усялякія. А як, ну, твои рэальныя пачуцці ад гэтага? Што з input лагам? Ну, калі злучэнне добрае, то добра. Вось я не шмат чаго спрабаваў насамрэч, пакуль толькі там танкі, ведзьмар трохі. І атрымліваецца, што у сеткавай гульні можна гуляць, і якасць атрымліваецца добрая. Цікава, бо мне насамрэч я адчуваю input lag, калі раблю, ну, мне даволі ж моцны ПК, і калі я раблю стрімінг, напрыклад, на Steam Deck, то я адчуваю input lag. Не заўсёды яно прям добра. Ну, гэта можа шутер нейкі.
Ну я ўжо зараз не згадаю. З іншага боку зноўку я гуляю VR праз Wi-Fi. Это ж тоже стрімінг. І нейкім чынам яны бачыш неяк кампенсуюць ці што, ну карацей, там якраз такі інпут лага не адчуваецца, але там же ж нашмат больш інпуту са шлема перадаецца. Ну, вынікае, што гэта роутер. Такая агулам, ну тыпу я лічу просто насамрэч крыху гэта оверпраснутая фігня за 0 функцыяналу. Ладно, за один конкретны функцыянал, але ну нешта задорага, за колькі яна каштуе? $200, здаецца. Так. До хрена за то, чтобы стримить, там же ну только Wi-Fi чипы патрэбны. А, ну ладно, там же яшчэ этот DualSense распілены пополам. Ну слухай, ён вырашае... Ну все равно $200 это шмат. Ён вырашае одну праблему. Гэта вось ремонт доступ до прыстаўкі, до ўласнай. І нядаўна яны дадалі абнаўленне, што можна стрыміць з клауда соневскага па падпісцы самай дарагой, якая там ёсць, PS Plus, які не помню. Можна гульні з цих сервераў выкарыстоўваць. Але ж патрэбна добрае інтэрнэт-злучэнне заўсёды, і гэта, канешне, нюанс, пра які трэба думаць. Ну, што тычыцца стрімінга з воблачных сервероў, я нейкі час карыстаўся геймпасам разам з менавіта Ultimate версіяй, якая дазваляла тыпу гуляць праз яго. Мы з сябрам, які купіў сабе Xbox, гулялі ў DayZ, а яно тыпу не дазваляе Xbox з ПК спалучаць, мне прыходзілася вось включаць менавіта праз xCloud DayZ, каб мы маглі разам пагуляць. Вось. І тыпу на дзіва нармальна теж працавала. Я б няма на што прям паскардзіцца. І вось такі цікавы момант атрымліваецца. Я скарджуся на інпут-лаг праз лакальную сетку, але пры этом не скарджуся на інпут-лаг праз інтэрнэт. Вельмі цікава, канешне. Ну, клауд увогуле дзіўна работае час ад часу, залежыць ад таго, дзе сервер і што за клауд. Але клауд геймінг, нешта не веру яго. Той же ж клауд геймінг ад Гугла зачыніўся, як он называўся? Стадія? Ну, стадія, это была вельмі моцна іншая тэма. І это была незвычайны клауд-геймінг. Яны прапанавалі цэлую платформу, на якую трэба было дэвелаперов завесці, а гэта было складана. Ну, тыпу, это, па-моему, прайгрышная тактыка сама па сабе. А ўсялякі GeForce Now працуюць зараз і працуюць добра, і людзі карыстаюцца, і быццам бы окей. Ну, пытанне застаецца, што там з прайсам па гэтым воблачны геймінг. Бо вось, напрыклад, наша наступная тэма пра DHH, распрацоўшчык Ruby on Rails. Было некалькі месяцаў назад, здаецца, ён пісаў у блогу, што яны вырашылі пераехаць з клауду на ўласныя серверы, і па іх падліках яны сэканомяць вельмі шмат грошай за кошт гэтага. Ён кажа пра 10 мільёнаў за 5 альбо 7 гадоў. Ну, глядзі, я насамрэч это ж меркую, што это палка о двух канцах. Яны сакрацілі грошы на сервера, але паднялі, напэўна, разыходы на тое, каб гэтымі за гэтымі серверамі неяк ухажваць, пасапорціць, опсов мець. А які там зараз саппорт? Накаціў тут Debian і працуе. Ну, не скажы, там і жорсткія гэтай дыскі, яны ж ляцяць час ад часу, іх трэба замяняць. Трэба ахалоджванню прям, ну, тыпу, серверныя гэтыя стойкі, яны ж, ну, прям это такая цэлы пакой, які мае быць добрай вентыляцыю мець і холодную тэмпературу. Ну, вядома, это тыпу толькі частка праблем. Агулам, тыпу, наладзіць нетворкінг, это тэж прям задачу. Хаця з іншага боку, па ідзеі, якая разовая задача. Ну, я вось чуў одгукі, што даволі шмат зараз кампаній спрабуюць пераехаць на ўласныя серверы і такім чынам сэканоміць шмат грошай. Клауд, здаецца, прапануе зашмат усяго для распрацоўшчыкаў, але, магчыма, не ўсім гэта і патрэбна. Напрыклад, калі патрэбна табе захоўваць дадзеныя ўсялякія, то, магчыма, гэта выйдзе танней купіць там некалькі коробак жорсткіх дыскаў, запісаць сюда ўсё і захоўваць. Там, можа, і тэмпературы не патрэбны добрыя, некія сэканоміцца шмат грошай. Ну, фіг его ведае. Тут таксама трэба тады думаць пра бэкапы. Каб гэтыя даныя не згубіліся, каб, ну, тыпу, заўсёды былі, ну, тыпу, нейкую гарантыю, карацей, зрабіць. Не ведаю. Слухай, шмат гарантый ад клауду атрымліваеш. Ты ж чуў гэтую гісторыю, як Google выдаліў нейкаму там
сайт з усім бэкапамі і ўсё. Ну, да. Чуў. Тут, здаецца, нейкі дзядзька табе, здаецца, дае гранты і не разумееш, які, альбо ты сам валодаеш гэтымі серверамі і ты упэўнены, што яна працуе як трэба. Бо ты валодаеш гэтым всім. З аднаго боку. З іншага боку, там дзядзі ўсё ж такі з экспертызы, якія на гэтым ўсё ж такі будуюць бізнес. І, пэўна, у сярэднім разбіраюцца ў тэме больш за тых, у каго гэта сайт эфект. Інфраструктура звычайна патрэбна як месца, дзе ты круціш свой бізнес. А яны прям інфраструктура гэта бізнес. Разумееш розніцу? Ну, здаецца так. Але калі уласную экспертызу пабудаваў. Это складана просто. У сэнсе, вядома, это магчыма. Я не кажу, што это немагчыма. Але гулам, калі у вас ёсць час такімі рэчамі займацца, можа быць. І зноў такі, вось ён кажа, 10 мільёнаў стараюцца сэканоміць. Здаецца, на такія грошы можна добрых экспертаў узяць у каманду. Адкуль, з Гугла? Слухаем з рынку. Нешмат людзей у Гугле працуюць добрых. Агулам згодны, канешне, але гучыць... Я бы так сказаў, што, можа быць, сапраўды ёсць момант, да якога кампанія можа дарасці і можа сабе дазволіць ўсё ж такі ўласныя серверы. Можа быць, гэта мае сэнс. Але, хутчэй за ўсё, это не проста, это дадатковыя выдаткі на менавіта абслугоўванне гэтага ўсяго добра. І хутчэй за ўсё, маленькія каманды, кампаніі не могуць сабе такое дазволіць, таму ім зручней у клаудзе гэта рабіць. Магчыма, але магчыма гэта пачатак новага тренду. Мне цікава будзе паназіраць, ці будуць астатнія кампаніі спрабаваць так зрабіць. Магчыма, сёння існуюць такія добрыя фреймворкі, дзе ты купіў сервер, наладзіў там за пару клікаў, за дзень. Мовна кажучы, ўсё працуе, і клауд нікому не патрэбен. Бо для шматлікіх клауд гэта як дэфолт. Ты собираешься зрабіць праграму, ты адразу выбираеш клауд і робіш праграму под гэты клауд. Мне здаецца, была ж адваротная гісторыя, як Netflix збіраўся з'ехаць там з Амазона, в выніку не з'ехаў. Правда, там, по-моему, Амазон дамовіўся, што зніжачкі на сторыч ему выдал там щось такое. Я тут дэталей, калі шчыра не помню, тому не могу расказаць падрабязней. Такое нічого, але мне пра Амазон забавіць сітуацыя, калі спрабуюцца стварыць усялякія канкурэнты Твічу для геймінгу. Тут же Кік, здаецца. І калі паглядзець на рэквесты, які ён адсылае, то на Амазон усе шле. То есть ён выкарыстоўвае Амазон для таго, каб канкураваць з Амазонам. Амазон, калі я не памыляюся, найбольшыя грошы мае менавіта з клауд, са свайго клауда, карацей. Агулам магу сказаць, што, канешне, сучасныя тэхналогіі кшталту там кубернетіса і кампаніі побач стаячай даволі паспяхова дазваляюць табе абстрагавацца ад таго, ўсё ж такі, дзе ў цябе клауд. В твоей серверной стойке ці у кагосьці. Добра, поехали далей. Погнали. Што возьмем? Акуляркі выпусцілі новыя, X-Real. І яны дазваляюць табе падлучыцца да некага камп'ютара і атрымаць літаральна пераносны манітор в акулярах. Пры гэтым самі акуляры, яны памеру падобныя на сонечныя акуляркі. І, агулам, я лічу, што это цікавая і багатая тэхналогія, але пакуль яшчэ не ідэальна. Наколькі я магу судзіць, бо вугал агляду даволі вузкі на самой справе. Колькі яны там зараз іх сучасная про-версія бярэ. Там атрымліваюцца акуляркі, я так гляджу, і маленькія будаваныя дысплеі празрыстыя. Так. Агулам лічу, што ідэя прям багатая. X-Real One Pro. Што яны тут зараз прапануюць? Яны па факце... Раней яны былі па факце проста дысплеем, які прыбіты ў цябе да акуляр. І гэта ўсё роўна не дазваляла камфортным карыстацца, бо ён, ты куды не паглядзі, ён заўсёды ў цябе перад вачыма. І каб карыстацца ім у варыянце, калі ты умоўна вешаеш на стеначку, потым павярнуў галаву, ён усё яшчэ вісіць на твоей стеначцы, вось у такім варыянце, каб карыстацца, быў патрэбны раней дадатковы дэвайс або софт, які ты мог паставіць на Windows і на MacBook. Вось. А цяпер, наколькі я зразумеў, не патрэбны ніякі дадатковы дэвайс, ён само так працуе. Гэта як было у Apple Vision вось гэтых, или як яны называюцца? Агулам так, але пры гэтым, вось,
паглядзі на гэты One Pro, там, ну, бачна, што, ну, акуляры крыху большыя за звычайны сонцабрончы, але пры гэтым... Не выглядае як лыжная маска, так? Ну. Бо, ну, калі шчыра, я бы Apple Vision... не гарнітуры Apple Vision, як яны ж не хацяць слыць менавіта VR-гарнітурай. Яна, ну, фактычна як Quest. Ну, в Quest я спрабаваў падобнымі рэжымамі карыстацца. Гэта не настолькі зручна, это цяжкавата. Это... Но Quest у меня другі, і там разрозненне экрана даволі яшчэ такое паскуднае, бо я, ну, калі ты працуеш, яно прям адчуваецца, у сэнсе з тэкстам, напрыклад, код пішаш. Яно адчуваецца, як, ну, што не хапае разрозненасці дысплеяў, а тут цікава. Ну, слухай, галоўнае пытанне, навошта? Ну, замяніць даволі грамосткую канструкцыю з маніторамі. В ідэале, чтобы это был не один монитор, пакуль гэта один монитор у такіх акулярах. В ідэале, чтобы ты мог повесить 3 монитора сабе, напрыклад, і больш ніколі не думаць пра самі мониторы. В одном девайсе за колькі? За $500. Хіба гэта не тут? Я не ведаю, вось просто некалькі ўжо девайсаў такого кшталту стваралі. Вось Apple ствараў свой Vision Pro, Microsoft вырабляў свой шлем, як он называўся? Таксама вось такой HoloLens дадатковай рэальнасці. І... Ну, это пра дадатковую рэальнасць. Бачыш, это крыху рознае. Ну, все одно, ты быццам бы бачыш то, што малюе табе камп'ютар і рэальны мір, рэальны сусвет. І быццам бы ў рэальным сусвеце будуць малявацца дысплеі дадатковыя. Ну, калі я разумею правільна тое, што я чуў, AR магчымасці ў HoloLens былі даволі пасрэдныя у першай версіі. У другой, по-моему, пасур'ёзней было, бо яны ж там і як для там хірургаў, для навучання выкарыстоўваліся гэта далей, як асістэнт. Вось там, можа быць, і ўсё палепей было, але ж это ўсё роўна, это даволі такі важкі девайс у цябе на галаве вісіць, і ім складана, напэўна, карыстацца прям 8 гадзін. А калі ў цябе штосьці кшталту акулярак, я думаю, што гэта можа змяніць пачуццё проста банальнае ад выкарыстоўвання такіх рэчаў. Разумееш, пра што я? Табе, карацей, не здаецца, што это прям must-have можа быць. Ну, я не уяўляю, як буду сидзець у акулярах, працаваць. Па-першае, гэта не будзе працаваць у офісах, бо ў офісах... Чаму? Ну, час ад часу патрэбна там падысці да манітора, чаго пальцам тыкнуць, сказаць, вось тут памылка, или тут трэба паглядзець. Па-другое, на ноутбуках часто, ну, экран будзе. Зараз маса хто карыстаецца ноутбукамі і патрохі адходзіць ад стацыянарных кампоў. Але ж ён маленькі. Ну так, і дадатковы дысплей, так. Ну і магчыма, все-таки кантрастнасць іншая, все-таки дысплей, ты глядзіш на яго, там можна паставіць добрую матрыцу і вочы не будуць марнавацца і уставаць, а ў акулярах, ну, трэба карыстацца. Каб зразумець, ты 8 гадзін ты сможаш глядзець у такія акуляры, альбо не? Ну, в Quest бы я не даў рады, да, в VR-акулярах. Але зноўку, это ж, ну, зусім іншы девайс. Ён, ну, мне здаецца, это магчыма. Ну, я і там і кажу, што мне цікава было б паспрабаваць. Ну, ввогуле, гэтыя тэхналогіі 3D, яны вось... Людзі намагаюцца іх рабіць, людзі намагаюцца знайсці ўжыванне для іх, купляюць іх, але нешта з ім здараецца, а не губляюцца. Вось былі тэлевізары з 3D, потым перасталі іх вырабляць, акуляры 3D ўжо гадоў 30, можа, робяць, і пакуль, магчыма, толькі гульні добра з гэтым спраўляюцца. Атрымаецца нешта зрабіць іншае альбо не, нічага не хапае для гэтых акуляраў для ўсіх. Магчыма, памер, насамрэч, і вось зараз пачнеў рабіць добра гэта ўсё. Магчыма, нешта іншае. Карацей, Xril, даслайце на агляд, калі ласка, свой девайс, калі вы раптам слухаце гэты падкаст. Мы гатовыя. Папрацаваць у Vime. Як там гэта будзе? Тэрмінал у акулярах. Так, ну што, паглядзім далей. Што у нас там далей? Цікавая гісторыя адбылася са звальненнем сотруднікаў. Yes, madam. Называецца кампанія, наколькі я разумею, да, ты пра гэта? Так. Стартап. Ну, раскажы ў 2 словах.
Стартап Yes Madam спачатку правяла апытанку, так бы мовіць, наколькі сябе пачуваюць яе супрацоўнікі, і у выніку тыя, якія адказалі, што адчуваюць стрэс на працоўным месцы, былі звольненыя. Уяві сабе. Гэта насамрэч дзеці чуць абмеркаванне такое, абмяркоўвалі HR-ов, якія працуюць у кампаніях, і стаўленне іх да сотруднікаў. І заўсёды HR тут зацэнуецца як такія людзі, якія дапамагаюць табе заўсёды. Табе некая праблема ёсць, ты прыходзіш да HR і вырашаеш з ім. Нават там... Ну, это іх справа. Але ж насамрэч гэта не зусім так, бо справа HR-аў рабіць так, каб кампаніі было добра. Ну, я маю на ўвазе, да, але звычайна, гэта у адным накірунку ляжыць, што працаўнік адчуваў сябе ў кампаніі добра, і само, ну, типу, добрасць, не ведаю, як правильно тлумачыць, кампаніі, яны, ну, прыблізна на адным вектары, давай так, вядома, што з нюансамі, але вектар прыблізна аднолькавы мусіць быць. Бо гэта таксама і брэнд кампаніі, это, типу, залежыць ад таго, як ты потым з іншымі, ну, типу, працаўнікамі далей будзеш працаваць. Разумееш? Гэта ўсё размова пра грошы, мне здаецца. Вось пакуль кампаніі выгадна укладаць грошы у сотруднікаў, там, плаціць зарплату HR-аў, якія будуць там успакаиваць, вырашаць праблемы, і ты будзеш зарабляць грошы для гэтай кампаніі, усё добра. Калі кампанія вырашае, што твае праблемы занадта дарагія, там вырашаць праблемы гэта шмат часу, шмат грошай, там павышаць тебе зарплату і яшчэ нешта, то HR пачынае працаваць на кампаніі супраць цябе і зробіць усё магчымае, каб кампаніі было добра і як мага менш было праблем ад цябе. Поэтому так, пакуль вашы мэты прыкладна ў адным накірунку ідуць, вы з HR-ам сябры, а як толькі вашы інтарэсы пачынаюць адрознівацца, то HR можа зрабіцца вашым ворагам. Таму трэба быць асцярожным, не казаць ім усё, а толькі тое, што патрэбна. А што патрэбна? Дзе мяжа? На самой справе, я бы сказаў, што агулам, канешне, ну як то правильно сказаць, это крыху дзіўна, што кампаніі больш выгадна выгнаць чалавека і наняць новага, чым вырашыць праблемы чалавека, звязаныя, вядома, менавіта з працай. Не тое, што HR чалавек, які мусіць вырашыць усе праблемы. Мне здаецца, это мусіць быць не танна для кампаніі. Таму я крыху здзіўлены, што вось так вось махам звольнілі людзей. Ну, тым не менш, кшталту прыватная кампанія можа сабе дазволіць. Нельга ж там, няма ж, мне здаецца, законы, які забараняе гэта рабіць. Ну так, тым больш, як кажуць, мы ўсяго не ведаем, што там адбываецца насамрэч. Магчыма, там былі планы... Усёй правды мы не ведаем. Магчыма, там былі планы скараціць штат, выкінуць шмат людзей, як гэта рабіў той жа Ілон Маск. І HR-ам было прапанавана зрабіць нейкі такі фільтр. Напрыклад, калі ўсе сотруднікі добрыя, ўсе добра працуюць, трэба неяк выбраць, і яны вырашылі выбраць па настрою. Колькі людзі гатовы працаваць далей альбо не. Ну, это насамрэч не адказвала на пытанне, ці гатовыя людзі працаваць далей. Я просто адказваў на пытанне, што людзі нейкім чынам адчуваюць на працы стрэс. Ну, калі ты працуеш, табе сумна, то ёсць верагоднасць, што хутка ты звольнішся. Агулам могу сказаць, што гісторыя крыху дзіўненькая сама па сабе. Мне здаецца, это вельмі дзіўна, што яны прыкрываюцца тым фактам, што хацелі стварыць здаровую атмасферу, таму звольнім усіх угнецённых, да? Вельмі дзіўная сувязь паміж стварэння здаровай атмасферы і звальненнем тых, хто не пасуе пад гэтую атмасферу, бо хутчэй за ўсё менавіта такі крок створывае больш нездаровую, так бы мовіць, атмасферу. Ну, гэта добры урок, і трэба вучыцца на тым уроку, што ўсё ж такі, калі вы
працуеце ў нейкай кампаніі, нават у стартапе, вы не адна сям'я, а вы у вас бізнес-адносіны. Это правда. Насамрэч, булшит пра адну сям'ю ўвогуле лепей або адкідваць, або ўвогуле бегчы. Это да. Вось, ну што, давай далей. Здесь тут все. Щось мы так хуценька прям бяжым па тэмах. Так. Гэта тэма даволі-такі старая, насамрэч. Некалькі месяцаў і, можа, і больш нават. Есть такая ідэя, што не трэба трымаць усе яйкі ў адной карзіне ўсё ж. І гэта адносіцца да IT-міру тым ліку. І зараз амаль у кожнага ёсць Google альбо Apple аккаунт, часцей за ўсё Google, на якім амаль усё жыццё чалавека, можна сказаць. Там усе e-mailы, а e-mailы змяшчаюць, гэта ўсе падарожжы звычайныя, гэта ўсе плацяжы, гэта ўсе аккаунты на іншыя сервісы прывязаны да Google аккаунта, гэта фоткі, гэта грошы, гэта ўсё. І, магчыма, некаторыя задумваюцца аб тым, каб трохі, як кажуць, складанае слова там нейкае, выкарыстоўваць іншыя сервісы для там, дзе гэта магчыма. Тым больш, што я, напрыклад, люблю канкурэнцыю, я люблю, калі няма манапалістаў у нейкія сферы, і я люблю глядзець, напрыклад, на нейкія маленькія стартапы, бо ім трэба змагацца з вялікай карпорацыяй, і таму нешта ім трэба прапаноўваць для карыстачоў нешта добрае, цікавае. І вось Linus Tech Tips блог выпусціў некалькі відосаў, якія можна выкарыстоўваць альтэрнатывы замест гуглоўскіх. І яны прайшлись па некалькім, як это кажуць, сервісах і разглядзелі разлічныя альтэрнатывы. Прапаную паглядзець на гэты спіс і абмеркаваць, што мы выкарыстоўвалі, што цікавага. Я прапаную проста расказаць, што ты выкарыстоўваеш замест Гугла, калі ёсць такая магчымасць. Так, ну перш за ўсё, Google у першую чаргу гэта для лагіна вельмі зручна. Усялякія сервісы, каб не создаваць аккаунты, бо на халеру мець шмат аккаунтаў на кожны сервіс, магчыма, ты не зойдзеш на яго больш ніколі. І так, першае, што ёсць, гэта браузеры. Вось зараз Chrome самы папулярны, і браузеры заснаваныя на Chromium, таксама іх шмат, вельмі шмат. І, магчыма, можна выкарыстоўваць іншыя браузеры, па першую чаргу, якія не прывязаны да самого Гугла, і яшчэ больш лепей іншы движок у іх. А ў гэтым спіску прапануюцца такія вядомыя браузеры Firefox, Tor, Brave, Arc і Chromium. Магчыма, яшчэ DuckDuckGo і Vivaldi вядомыя, і Opera. Ну, што я магу сказаць на самой справе? Ну, вельмі дзіўна замяняць Chrome на іншы праприетарны браузер, таму і моя парада как бы браць Firefox. Слухай, з Firefox ёсць праблема. Ну, гэта не з Firefox, напэўна, з сайтамі некаторымі, бо некаторыя распрацоўшчыкі працуюць толькі з Chrome, і гэтыя сайты працуюць толькі для Chrome. Ну, мы паднімалі гэтую тэму ў мінулы раз, але шчыра скажу, іх не шмат. Ну, добра мець нейкі бэкап. І з таго, што я даваць не ведаю, які бэкап можна выкарыстоўваць. Ну, Firefox, так, гэта добры. Дарэчы, тут у спісе есть DuckDuckGo браузер. Наколькі я ведаю... У іх ёсць свой браузер? Для мабільных прыват. Ага. І я усталяваў яго, і я не тое, каб выкарыстоўваю сам браузер, але там з браузерам ідзе некалькі дадатковых дадаткаў, я б сказаў. Першы, ён фільтруе... Ён быццам бы ставіць VPN на телефон і фільтруе трафік, які ідзе, лакальна фільтруе і пачышчае рэкламу і усялякія сервісы непатрэбныя, да якіх стукаюцца праграмы твае. Мне здаецца, штосьці кшталту AdGuard в Play Market, напрыклад, можна знайсці, які таксама працуе менавіта на леері VPN, і які блакуе табе всялякую рэкламу. Магчыма. Вось DuckDuckGo мне прапанаваў, і я скарыстаўся. І мне спадабалася. І што ён яшчэ дадае? Ну і ввогуле гэта такі браузер даволі-такі пра security, пра прыватнасць, і ён заснаваны на Firefox. То есть для мабілкі можна паспрабаваць. Калі ты не хочаш там гісторыях трымаць нечага, ён працуе даволі-такі добра.
я на мобилке как бы и Firefox карыстаюсь, и экстеншн у меня стоит такие же самые блокировщики, як і у настольным Firefox. Ну, магчыма. Яшчэ я бачу шмат рэкламы апошнім часам у Твиттері ад Brave. Яны так недзе побач з Firefoxом намагаюцца быць, і яны... Іх фішка гэта блакаванне рэкламы, бо некалькі дней назад з'явілася навіна, што Chrome ўсё ж заблакаваў у блок Origin для Chrome, і Brave пазіцыянуе, што мы ўсё ж такі працягваем блакаваць рэкламу, карыстайцеся намі. Ну, як это? На зразумелай тэме супрацьстаіць. І вполне логічна, што Google, бізнес якога ў асноўным заключаецца ў рэкламе, вполне логічна, што ён прыбярэ рано ці позна розныя экстэншны, якія гэты бізнес ламаюць. Слухай, з падкантрольных ім кропак. Господі. З экстэншнаў, карацей. Бо яны кантралююць іх. Слухай, а ты спрабаваў браузер Zen? Насамрэч, калі я кажу Firefox, я зараз маю на ўвазе Zen. Ага. Я ім карыстаюся. І вось ты добра пераехаў з Firefox на Zen, так? Так, мне агулам падабаецца. Ён крыху месцамі такі сераваты. Бачна, што это нейкі такі сайт-проджект чысці. Але агулам ён мне задавальняе, па-першае, бо... Вось гэта мяне і засмучае. Але убудаваныя табы, якія тыпу збоку, адразу, я помню, продалі просто браузер. Магчымасць зрабіць спліт. Агулам цікавая фіча, але колькі разоў я карыстаўся, мне здаецца, калі запусціў першы раз і яшчэ адзін разок. Неяк я крыху не разумею, навошта это рабіць. Але для тизера я сайт-панельку рэгулярна юзаю, насамрэч. Ну вось так, есть такое ўражанне, што ён трохі недапрацаваны нейкі. У меня он стаіць, я его час ад часу адчыняю, але я яшчэ не гатовы перайсці на яго. Ну, у меня это main браузер зараз, бо это фактычна Firefox крыху як інакш прычосаны, так бы мовіць. І мне падабаецца, як гэта інакш зроблена. Ну, у меня зараз Firefox адвайта тэма. Але Brave я такі гляджу час ад часу, можа калісь пастаўлю пагляджу на яго, тым больш, што яны робяць не толькі браузер, але і пашукавік у них свой. Вось, што па пашукавікам? Чым ты зараз карыстаешся? Ну, я б калі адыходзіў ад Гугла, я калі шчыра, я не адыходжу з Гугла, я карыстаюся Гуглом. Але калі падыходзіў, я, напэўна, DuckDuckGo выкарыстоўваў. Нешта яшчэ спрабаваў у Гугле? В Bing заходил, или там, бо там я и был потыкать. А збольшага і быццам бы нічога. Ну, як это працуе не трошки. Я вось зараз в основном DuckDuckGo шутка працуе хутка. І мне спадабаўся, там з'явіўся чат-бот яйны, бесплатны, і можна там карыстацца, калі нешта трэба. Яшчэ я шмат чуў ад блогераў, што яны карыстаюцца Кагі або Кагі. Першы раз чую. Вось нейкі платны пашукавік. Чамусьці раяць, але я пакуль не разумею, навошта плаціць за пашукавік. Ну, это дзіўна, да. А Bing таксама калісь спрабаваў, але мяне засмучае, што там патрэбен не Google, а Microsoft аккаунт, каб нормально працавала. Ну, это калі ты хочаш штучным інтэлектам баловацца, по-моему. Ну, ввогуле, там, я не помню чаму, але там прапануецца аккаунт ужываць, а гэта як-то іншая інфраструктура, іншая сетка. Это, ну, шило на мыло, что называется. Сенс змяняць Google на Bing просто как, ну, калі мэта стаіць менавіта пазбавіцца ад кампаніі, якая збірае пра цябе занадта шмат даных, бо у іх ёсць магчымасць, і калі у тебя стаіць такая мэта, это вельмі дзіўна выбіраць Bing. Я вось да гэтага хацеў падвесці. Ну, слухай, ну, здаецца, Bing, ён же не прадае твои дадзеныя, рэкламы не зарабляе. Ну, і ўсё ж, DuckDuckGo, наколькі я ведаю, выкарыстоўвае Bing API, таму гэта прыкладна павінна быць адно і тое ж. Ну, тут же пытанне ўсё роўна. Па-першае, ну, ты не падвязваеш свой аккаунт, калі тебе просят аўтарызавацца. Это па-першае. Па-другое, ты нават свой браузер, как бы, фактычна не перадаеш у Bing, бо, ну, это праз API DuckDuckGo адбываецца. Усе запыты, хіба не? Ну так, там, магчыма, яшчэ нейкія фільтры дадатковыя свае стаяць. Забываецца, ніхто не ведае дакладна. Так што, напэўна, DuckDuckGo гэта сёння нумер 1
то, что может нравиться. Як я і сказаў, калі б я браў DuckDuckGo, калі б я змяняў сабе. Но ты карыстаешься гуглом. Ну так, не ведаю. Што сказаць табе на гэта? Можа быць, і варта было б карыстацца чымсьці яшчэ, але у меня ўжо доўгі эксперыенс гугліць гуглом, ён працуе. Ну, там былі прэтэнзіі да гугла калісь, што, па-першае, там першыя вынікі пошуку гэта часта рэклама нейкая. Можа, што А мне стаіць пайхол, ён адразу мне не дае адкрыць гэтую рэкламу, дарэчы. Яно і паказвае, да. Але адкрыць не дае, калі менавіта рэкламны запіс, допіс. Выдачы. І другое чуў, што шукаць стаў горш цяпер ён. Так ці не так, не ведаю. Ну, я не адчуў, што прям горш не шукаю. Мне здаецца, я ў выніку знаходжу, што шукаю. Окей. Давай далей. Далей па спіску тут ідуць паштовыя скрыні. Вось, і першым месцам, напэўна, самае папулярнае гэта Протон. Вот цалкам падтрымліваю. Лагічна, больш чым. Можна, канешне, свой заўсёды SMTP сервер падняць, але... Ой, гэта невядома навошта. Можна? Вось, наступна гэта Тута, там таксама раяць як альтэрнатыва Протону, але я нават не спрабаваў. Ведаеш, я калісь быў створаны паштовы яшчык на Gmail, і ён такі яшчэ ў дзіцячым узросце створаны, і назва такая, ну не ўсім яго пакажаш. Не надта сур'ёзна. Таму я завёў сабе наступны. Я думаю стварыць наступны на том же гугле, але там усё занято. Там столькі створаны паштовых скрыні же. Я просто взял імя, прозвішча і нормально. А вось у мяне не спрацавала. Працуе. Шкада. А памяняць месцамі спрабаваў, там кропку паставіць паміж. Ты штось такое. Лічбы дадаць у канцы. Так. Не, ну это уже тогда не прыгожа, это не солидненько. Вось, а на Протоне ён не такі папсовы, там няма всялякіх спамераў, всялякай, ну ж, менш людзей, і там стварыць прыгожую паштовую скрыню даволі прасцей. Але ж, канешне, карыстацца бясплатнай версіяй там даволі складана, паўнавартасна, бо немагчыма стварыць фільтры. Таму Протон добры. Капцы, я калі шчыра не ведаю, у меня можа нейкі патэрн кепскі выкарыстоўвання пошты. Мне этой фільтры не толькі патрэбны. Ну не ведаю, калі там падпісаўся і метабслугоўванне, нейкія магазины, нейкія прамоцыі, ўсё гэта сыпецца ў скрыню, і добра, калі гэта адразу нейкую папку ідзе, і ты бачыш толькі то, што патрэбна. Да, як это? Походу, у меня быў негатыўны досвед, калі аўтаматычна працавал не так, як я хацеў, і я зразумеў, што палагацца на такія фільтры я не магу, мне прасцей праглядзець усю пошту, увесь інбокс самому, і што трэба, на што трэба адрэагаваць. Мне калісь падабаўся экспірыенс, Google рабіў такой эксперымент, inbox google.com. Ён атображаў твою пошту, але як таскі, то есть Было такое, помню, да, я спрабаваў теж калісьці. Вось мне падабалася, і я, быў нейкі парадак у мяне тады ў скрыні. Але потом яны зачынілі, і няма больш такога. Гэта сумна. Калі цікавіўся тэмай рознай прадукцыйнасці сваёй уласнай, всялякія там зер-інбоксы і так далей, я таксама спрабаваў вось гэты інбокс у выглядзе тасак. Цікавы праект, я нічога не скажу, але напэўна я б на ім не застаўся бы прям на 100% у выніку. Бо спаму столькі прыходзіць, капцы. А дарэчы, ты карыстаешся сервісамі, як это, ананімайзеры, или як называюцца, якія фарвардаць твою пошту, ты можаш там ствараць адрасоўцаў шмат, на халеру всяких. Да, как бы это же частка протокола SMTP на самой справе. Ты можешь просто в e-mail вписать замест своего звычайного e-mail додать еще, например, в моем выпадку Алексей Гомза плюс social networks @gmail.com. Малпа gmail.com. Это же по-белорусски малпами звучайно называют, да? Не собакой. Альбо слимак. Альбо слимак это в польской. Да, слимак так само. Малпа это в польской, а слимак это в белорусской. Ну, окей. Я на самой справе, у меня есть некий успомин з дзяцінства, што малпой было таксама называлася. Ну, в смысле, прям со школьных часов. Ну, ладно, это не... Может, ты жив каля Польши? У Менску. Я не ведаю. Неістотна. Тым не менш, да, ты можаш указваць свой email у такім фармаце праз плюс, і оно ўсё роўно будзе адправляць у выніку на твой email.
але ты можаш наладзіць якраз такі фільтры, што умоўна калі ну типу атрымальнік это вось в такой форме запісаны, то пакласці его ў адпаведную папку. Я просто вот глядзеў на такія сервісы як Simple Login, здаецца называецца, і ён дазваляе ствараць нулічы рандомныя email-адрасы, якія будуць фарвардзіць на твой уласную паштовую скрыню. І як use case прапануе... Актыўна карыстаюся, актыўна карыстаюся толькі на працы падчас тэставання якога-небудзь функцыяналу, калі просто трэба нагенерыць юзераў. Ну вось. І яны даволі-такі абмежаваны, там 10 скрынь можна зрабіць, не болей. За бясплатна, здаецца. Ну добра. Фото. Ну, з іншага боку, $4 в месяц не так і шмат на самой справе. Для Simple Login? Ну так. Ну ён, калі ў цябе Proton за грошы, то яны інтэгруюцца адзін у аднаго. Simple Login належыць Proton. Это прадукт Proton? Так. Да, дарэчы, powered by Proton, да, бачу. Так што калі цікава, трэба зазірнуць. Proton e-mail платны, то можна атрымаць Simple Login. Так, наступнае гэта фото, наступны сервіс. І, чым прапануюць замяніць фотос? Прапануюць сервісамі, якіх я не ведаю насамрэч. Ёсць Yente.io, які я паспрабаваў. Гэта open-source праект і прапануе амаль такі ж функцыянал, як гуглоўскі, але галоўны недахоп усіх гэтых сервісаў, яны даюць менш месца за Google. Google по дефолту дае шмат гігабайтаў, там шмат. І яны і Google сціскае фоткі. Вось это, дарэчы, да, самае кепскае Google Photos, што он сціскае фоткі. Кепскае? Ну гэта апцыянальна, ты можаш выключыць? Да, але тады кошты падымаюцца ў выніку. Бо табе за сторыч трэба плаціць. Я на самой справе думаю для сябе, я не адмовіўся ад Google Photos, бо гэта ўсё ж такі зручна, у тебя адразу тыпу в апке усе твои фоткі, незалежна ад таго, на які ты смартфон фоткаў і так далей. Але я дадатково роблю бэкап на свае кампы, у меня дастаткова там дыску, праз той же SyncThing і его не платный аналог, его коммерцыйный аналог Reselio Sync. То бок у меня просто телефон, калі на Wi-Fi на зарядке, он постоянно скидывае на комп мне мои фоточки. Вось. І, я не парюсь там з гэтым Nextcloud якім-небудзь, які можна паставіць. Это ж фактычна твой клауд у сэнсе там фотак, календары і так далей. Ці OwnCloud яшчэ, там ж ёсць варыянты, які ты можаш зрабіць self-hosted. Вось. Калі шчыра, мне дастаткова больш, чым калі яна просто скидываецца мне на комп. Это нават крыху будавалася мой workflow, асабліва калі я рабіў відос, здымаў на телефон штосьці, я прям просто, мне нават было зручна, зняў відос, спакойна сеў за комп, адразу его атрымаў там, бо мне по майму Wi-Fi просто скінулася у імгнення. Слухай, я калісь таксама захоўваў усе фотаздымкі там дзесьці на жорсткіх дысках уласных, але я потым іх не глядзеў амаль ніколі. Это уже іншае, да, пытанне. Вось добры функцыянал Google Фото і то, што яны там прапануюць час ад часу паглядзець на старыя фоткі. Ну, па-першае, вось гэтыя, да, напаміны, прям клёвыя. Яшчэ трэба значыць, што Google Photos это яшчэ і пра пошук знаўку. То бок знайсці фотку, якую ты помніш, што была, напрыклад, у нейкім горадзе, у нейкую пару году. Мне прям падабаецца. Ці пошук па тварах і пысках. Мне, реально прям вельмі часта я карыстаюся, я тыкаю в пыску свайго кота, каб пабачыць іншыя фоткі і адматваю, напрыклад, на перыяд, які мне патрэбны. І вось гэтага функцыяналу self-хосту, да, мне здаецца, няма. Слухай, трэба паглядзець на Ente. Здаецца, ён прапануе на тэлефоне нават будаваны поиск по лакальнаму змесціву. Яшчэ трэба значыць, што ёсць такія варыянты, калі ты сабе які-небудзь насік прыкупіш у пакой, заставіш туды дыскі, і у тебе фактычна у якога-небудзь як он, Synology. У Synology софт адразу ідзе таксама з фотос там і гэтак далей. Ввогуле атрымліваецца, што усе сервісы, якія патрабуюць захоўваць шмат інфармацыі, яны ў першую чаргу патрабуюць грошай. Зразумела, бо інакшай як працаваць. Это па-першае, а па-другое, калі штосьці бясплатна, значыць прадукт гэта ты. Гэта ж вядомая фраза, якая мае сэнс цалкам. Так. Так, наступны сервіс гэта DNS.
Слухай, ты нечым карыстаешься з таго, што ёсць? Ну, у мяне па дэфолту Cloudflare-овскі DNS паўсюль парапісаны. У меня дома PyHole стаіць. Вось у меня маленька займаецца Слухай, а навошта? так і PyHole. Даже, ну, типу, крыху хутчэй. Ты не трапляеш у рэкламу, яна табе, ну, менш просто нават памповаецца, бо ну, ця на ўроўні DNS адрезаецца. Я нават гэтай тэму ніколі не глядзеў. Я пакуль не разумеў, навошта гэта. Ёсць дэфолтны нейкі DNS, ён заўсёды працуе і ўсё на гэта. Ну, DNS таксама атрымлівае шмат інфармацыі пра цябе, это факт. То есть вот Cloudflare, гэта вось гэты 1111. Так. І ён табе на камп'ютары. Я не помню, мне здаецца, яшчэ з 20-го года у меня в дефолт стал карыстацца таким VPN. На роутары альбо на камп'ютарах? Там паўсюль впісваюць. Ну да, на роутары, звычайна, бо на кампе ўсё аўтаматычна атрымліваецца. Таму, звычайна, на роутары. Вось у меня ўвогуле на роутары зараз PyHole прапісаны як асноўны DNS, а в PyHole primary DNS якраз такі 1.1.1.1. Цікава. Можа, паспрабую нешта. Я б не сказал, что это там моцна змяніло моё жыццё, але ведаеш, спіцца быццам лепей крыху. Так, што тут... О, далей частка другая, насамрэч, якую выдаліў некалі YouTube нават, і магчыма яна больш цікавая нават. А першае гэта пасворд-менеджеры. О, так, моя любимая тема. Ну-ка давай, чым карыстаешься? Passwordstore.org. Господи, што гэта такое? Я такого не помиляюся. Без дефісу. Пишеться разом. Тулза, яка цалкам адпавядае Unix Way філасофіі. Секунду, passwordstore.org. Яно выкарыстоўвае GPG, каб зашифраваць твои паролі, храніць усё ў plain fail на файловай сістэме, ну і прадстаўляе табе камандны радок. Цалкам вось у меня ёсць мой гід рэпазіторый, куды мне ўсе паролі сцікаюцца. Я калісь спрабаваў гэта тулза, якая ў тэрмінале пас просто так. Цікава, але праблема для мяне гэта синхронізацыя была. Я не стаў запарвацца. Трэба синхронізацыя з браузером часцей за ўсё і з тэлефонам. Да не, ну тыпу зноўку гід у меня ў якасці синхронізацыі, а браузер можа праз экстэншн спакойна считываць з гэтай штукі. Адзінае, што ну прям кепска зроблена, это в iOS яно кепска працуе, а в Android прям пытанняў няма, напрыклад. Яно ну реплейсит дефолтны гугловы паспорт-менеджер. Яно, ну, типу, прям в апках, в браузере, яно не заўсёды, але, типу, даволі часта прапануе, типу, а ось у меня ёсць парольчик запісаны. Карыстаемся? Ну, калі ты кажаш синхронізацыя праз гід, гэта трэба, значыць, на камп'ютары стварыць пароль, і тады ён попадзе на телефон. З телефоном... Ну, на телефоне можаш стварыць пароль, а потом синкануцца. Ну, типу, там в апцы, звычайна, пулту ты цянеш вниз, быццам, как абрефрешнуць, і яно падчас гэтага пушыць в рэпазіторыі, і ўсё. Канфліктаў не бывае, бо это просто, ну, типу, кожны пароль — это асобны файл. Вось, я выкарыстоўваю Bitwarden, насамрэч. Я вельмі, ну, наслышаны пра гэты праект, і, насамрэч, у меня ў нейкі момант вельмі хацелася паспрабаваць, але шчасце так рукі не дайшлі. Я ўвогуле пачынаў з KeePass і KeePass XC, у якасці сториджа, але там свой фармат файла і так далей, это мне падалося ўсё ж таки незручным. Яно кепска інтэгрировалася, напрыклад, в тыя ж тайловыя VM, а у меня типа зараз просто пара скрыптоў, дарэчы, якія вызываюць вось гэты тулзу пас, напісаныя на хуткі навешаны, я там мета W націскаю і капірую, караці логін такім чынам, просто, ну, в фазе search. Вась, пераскочыў. Вась, Bitwarden было мне цікава паспрабаваць, але вось просто ў нейкі момант я з KeePassa пераехаў вось на пас і на ім пакуль спыніўся. Ну вось цікава, Bitwarden пачаў падтрымліваць паскей для лагіна, і некаторыя сайты пайшлі дадаваць яго. Ведаеш пра такое? Я не вельмі разумею, што значыць паскей. Ну гэта як гэтыя ключы, знаеш, для замест пароля.
фізычны? Так, замест фізычных Bitwarden захоўвае ага. ў сябе. Ага. І вось некаторыя сайты прапануюць лагін праз паскей, то есть ты клікаеш на сайце лагін праз паскей, выскаквае акенца ад Bitwarden, клікаеш і заходзіш. А які сэнс? А я не ведаю. Ну, лічыцца, што паскей больш секьюрна за паролі. Ну, хіба што энтрапія сам ключ больше его подбирать складаний. Ну ладно, окей, май сэнс. Добра. Ну, вось пакуль у меня в Bitwarden захоўваюцца ўсе паролі і паскей, але паскей дрэнна Я працуюць на лічу- тэлефоне. Калі там браузер выкарыстоўваецца убудаваны, здаецца, гугловскі, то ён прапануе паскей выкарыстоўваць ад Гугла, а там яго не мае. І Bitwarden не падхоплівае гэта. Цікава. Я, дарэчы, лічу, што чым больш сайтаў зробіць лагін тупо па e-mailу, тым лепей будзе. Ну, в сэнсе, ты вводзіш e-mail, ён тебе прысылае спасылку на лагін. Вось, мне здаецца, самы ідэальны варыянт. Паролі мусіць памірэць, калі шчыра. Для большасці сайтаў, вядома, не для ўсіх. Няма нічога на вашых ресурсах такое, што трэба абараняць паролем, карацей. Я пра гэта. Ну, гэта трошкі больш зручна, чым адчыняць там што ў скрыню, глядзець спасылку. Ну, зараз зроблены добра ў браўзерах убудаваныя для звычайных карыстальнікаў, можна сказаць. Открываеш сайт, і тебе браўзер прапануе залагініцца адразу. Угу. А яшчэ больш Ты думаеш на увазе... удобна, конечно, гэта лагін праз Google аккаунт. А ты маеш на увазе Webhouse API? Ці што ў сэнсе браузер тебе прапануе злагініцца? Ну, ці ў сэнсе просто у цябе захаваныя паролі так, і ён аўтаматычна... ясна. Зразумела. Вось. Ну, дарэчы, у якасці альтэрнатывы, да, можна яшчэ Webhouse API пахутчэй інтэграваць у вашыя сервісы. Мне здаецца, так будзе яшчэ кращей. Так. І тут яшчэ есть Proton Pass, таксама ад Proton распрацоўка. Выпусцілі недавно, я на рэлізе паспрабаваў. Мне падалося, што не хапае мне функцыянала, і яшчэ зноў-такі яны патрабуюць нейкія грошы для таго, каб зручна карыстацца. Ну, у меня калега на працы Proton Pass'ом карыстаецца, я калі шчыра не ведаю, сам не спрабаваў, зноўку меня цалкам задавальняе варыянт з Pass больш, чым. Ну, той варыянт такі больш гікаўскі. Трэба падумаць, як... І з iOS-ом. Я паўтаруся, што з iOS-ом это прям кепска працуе. Я маю на увазе менавіта айфона і айпады. То бок на macOS нармальна, прывычна, так бы мовіць, зручна. Як мне зручна, як мінімум. А вось на Android ўсё добра, а вось з iOS-ом прям беда. Вось я прапанаваў для пачатку глядзець на Proton Pass. Мне здаецца, сёння ён даволі-такі добра працуе. Всё ж такі яго робіць кампанія довольно буйная і укладае грошы туды. Калі не хапае функцыянала некага, можна паглядзець Bitwarden, а калі є жаданне як это запарыцца, зрабіць уласнае рашэнне, то можна глядзець на Pass. Я на самой справе прям як карыстаюся ўжо гадоў 7, прям раю. Bitwarden, кажу, таксама цікавая штука, бо можна селф-посціць таксама. Ну, типу, я б не хацеў выдаваць паролі кудысьці ў клауд. Мне гэта не падабаецца ідэя ўвогуле. Я хочу синхронізацыяй пароля займацца самастойна. Слухай, гэта як наша першая тэма. Cloud альбо self-hosted. Мае сэнс. Так, наступныя сервісы гэта аўтэнтыфікатары для другаснай аўтэнтыфікацыі. Мне здаецца, вельмі перамяжаецца там з паспорт-менеджерамі, бо у меня пас займацца таксама і OTP. Ён такое таксама умее? Да. Цікава, нават не ведаў, трэба пашукаць, як гэта працуе. Я амаль упэўнены, што большасць увогуле паспорт-менеджераў падтрымлівае вось гэты OTP в сваіх функцыянальных. І Bitwarden мусіць быць, і, напэўна, Proton Pass таксама. Bitwarden так, але ён, здаецца, мне как іншая праграма ідзе. Па-першае, там у Bitwarden ёсць за грошы план, і там ёсць абудаваны OTP. А калі не за грошы, там другая праграма у них аддзельная. Цікавая, ну ладно. Вось. А з пункту гледжання, як это працуе, то ж на самой справе канкрэтны алгарытм плюс ключ, які праз QR-код, собственно, это шэріцца. Вось, таму, ну, насамрэч, саппорт one-time password не так складана. Я неяк пісаў для цікавасці кансольных таксама утилітку, просто так, для, ну, менавіта каб даведацца, што такое вось гэты one-time password.
як яны генеряцца звычайна. Вось там, ну, такі прям, я бы сказал, это алімпіядны код, там бітавы здвіг і гэтак далей. Але з пункту гледжання алгарытма там 16 радкоў ці щось такое, і типу у тебя, калі ласка, у тебя вось Google Authenticator напісаны твоімі рукамі. Цікаво. Вось, і з таго, што тут ёсць у спіску, зноў такі кампанія Ente тут ёсць. Зноў такі у іх open source рашэнне, і яно даволі-такі зручнае. Там зручны функцыянал, што ён паказвае 2 ключы, які ты можаш зараз уже... Сёння і наступны? Так. Прикольно. Вось гэта фіча прям клёвая, я прям апладую стоячы. Бо бывае такое, там застаецца 2 секунды до конца, і ты чакаеш, пакуль з'явіцца наступны, бо не паспееш гэта ўвесці. Ага. Ну, насамрэч, што тычыцца паса, і як мінімум, по-моему, апкі на андроідзе, да і, ну, кансольны тул, яно ўвогуле не паказвае, типу, калі экспайрыцца, там ключ. Ён просто тебе дае вось ключ, і ўсё. І вось зараз ён такі, а колькі табе яму там на ввод трэба? Ну, лучыць так сабе. Згодны, але пры гэтым, зноўку, яно ўбудавана ў браузер, яно аўтаматычна адразу запаўняе второй фактор, другі фактор. Хаця, напэўна, тады сэнсу ў другім фактары быццам бы меней становіцца, хіба не? Ну, быццам бы так. Ну, тыпу, лічыцца, што другі фактар мусіць, ну, прям з іншага месца брацца, карацей. Ну, тут альбо секьюрнасць, альбо зручнасць. Факт. Так, далей карты. О, вось гэта тэма прям складаная. Асабліва, ну, я неяк цікавіўся, ці ёсць шанец увогуле. Ці ёсць жыццё па-за гуглом у сэнсе мапаў, да. Асабліва, калі ты, напрыклад, ставіш сабе які-небудзь Lineage OS без гапсов на телефон. І там беда. Там просто беда. Ну, типу, просто все. В дупу иди, короче, в сраку. Не будет тебе карта. Ось и все. Так что, ты користаешься Google Maps? Ну, для автомобильной навигации я користаюся Waze, але это фактично так само Google. Ну, слухай, там але карта... Waze просто за то, что там есть белорусская мова у агучцы навигатора. Там іншая карта зусім. Там не Google Maps выкарыстоўваецца. Я про то, что володае Google. Ну так. Апкай. Хорошо, а на телефоне и компьютере? Ну, там на компьютере, насамрэч, уже, не ведаю, уже у пэўным сэнсе интуитивно это вось момент, типа, взять, открыть новую табу, набирать maps.google.com, нічого з гэтым не зробіш. Тым больш, што звычайна на кампе ты глядзіш, напрыклад, спасылку, ці шукаеш, дзе там мерапрыемства праводзіцца канкрэтна, ці яшчэ штось такое. Ну, а спасылка, вось, яна дакладна амаль заўсёды просто ідзе, ну, прям на Google Maps і нічого таксама з гэтым не зробіш. Ну, слухай, калі трэба знайсці нешта, нейкую краму или нейкае месца, звычайна так, гэта Google карты, бо там звычайна актуальная інфармацыя. Калі гэта працуе, там нейкія фотачкі можна паглядзець. Для навігацыі на аўтамабілі таксама Waze выкарыстоўваю, а вось калі трэба найсці нейкі дом у горадзе, можна выкарыстоўваць OpenStreetMap, нейкую прыладу, якую выкарыстоўваецца яе, бо там вельмі шмат дэталяў. Звычайна там намалёваны ўсе дамы, все сцежкі. І жахлівы юзер-інтэрфейс, калі шчыра, ва ўсіх апках. А ты спрабаваў Organic Maps? Organic Maps? Не спрабаваў, трэба паспрабаваць. Гэта ад распрацоўшчыкаў Maps.me. Maps.me калісьці былі вельмі папулярны, а і апошні час яны сапсаваліся. І вот Organic Maps сёння зробяць то, што раней было Maps.me, выглядае яно даволі-такі добра. І карты там зручныя, бо малююць шмат інфармацыі. Ну, трэба паглядзець. Я бачу, што тут і розныя, можа быць такая турыстычная інфармацыя ў сэнсе для хайкаў, там яшчэ чогось. Плюс яно відавочна open-source-нутае, бо можна на F-Droid забраць, да? Так. Ці што? Ну, клёва. Трэба звярнуць увагу. І яны пачалі папрацаваць над аўтаінтэграцыяй. Пакуль што я спрабаваў так сабе, бо элементы вельмі мелкія. Але, магчыма, у будучым нешта зменіцца. Ты маеш на увазе Android Auto, там, напрыклад? Так. О, это клёва. І таго, што мы маем, існуе толькі 2 карты. Это Google карты і OpenStreetMap. Ну, насамрэч, як зноўку у сэнсе камерцыйны нейкі, адзін з праектаў, у якімі удзельнічаў, выкарыстоўваў у якасці сурса карт Mapbox.
калі не памыляюся, называецца сервіс. Ну, типу, так, это ён. Яго даволі цікава можна ўбудаваць у твоі там iOS-апкі, веб і гэтак далей. Угу. Ну, типу, даволі добрае рашэнне, насамрэч. У гэтым сэнсе не гуглом адзіны. До рэчы, цікава, той самы DuckGo показвае Apple карты, калі націснуць. Ну, я не ведаю, як зараз, але раней у Apple мапах была прям праблема з Беларусю, было толькі 2 праспекты, напрыклад. Ну, вось зараз Мінск адчыніў там. Ну, так, нормально. Магчыма, амаль усё ёсць. Ну, я просто, да, як не карыстальнік iOS, я калісьці пабачыў з тых часоў і помню просто. Ну, гэтаму свету патрэбны нейкія добрыя карты. Бо, так, ёсць альбо карта ад Google, альбо OpenStreetMaps, які выглядаюць кепска часцей за ўсё. Ну, а Apple карты, яны звычайна для карыстальнікаў iOS толькі. Ага. Ну, насамрэч, вось, да, што тычыцца Maps, это прям беда. Выбор асабліва невялікі. Это сумна. Хацелось бы, каб гэта как-то змянілася. Неяк. І я яшчэ не магу не азначыць, ну, калі мы тычымся тэмы гугліфікацыі, што Android без Google сервісаў это таксама вельмі цяжкая рэч. Я вот нават не спрабаваў. Ну, мне заўжды цікава насамрэч паспрабаваць просто, як гэты свет працуе, калі ты не хочаш ўсё ж такі на кампаніі палагацца так моцна. І, ну, беда, да. Усё становіцца кепска. Жыццё становіцца нашмат складаней. Слухай, наколькі разумею, амаль усе праграмы можна замяніць, але галоўны боль — гэта адсутнасць пуш-нотыфікацый. Так, ёсць такі момант. Ёсць, напрыклад, форк Telegram кліента, які пуліць замест пушай, то ён просто там в бэкграунде раз там на нейкі час праверяць, ёсць паведамленні, каб, собственно, зрабіць notification. То бок не той, каб няма спосабу, але, пушы відавочна, да, это нашмат зручней, і калі у цябе няма такого правайдера, які правайдзіць функцыянал пушэй, то у тебя палова света таксама ламае. Так, давай паглядзім, што далей у нас ёсць. Cloud Storage. Я так і зразумеў, ты выкарыстоўваеш сваі ресурсы в основном, не? Что ты, почекай, что ты маешь на увазі? Cloud Storage. Тут замена Google Drive, где ты заховываешь информацию. Где я заховываю, да, где я заховываю. Google Drive у меня насамрэч реально не фаворит. Да, мне звычайны половин файлы дома, так бы мовіць, які я могу синхронизовать тым же SyncThing ці Resilio Sync. Я агулам я карыстаюся Resilio Sync, але раю, калі ўжо нанова будаваць упершыню, то лепей выглядзіць у бок SyncThing, бо это open source. Патрэбны свае жорсткія дыскі. Так, без гэтага нікуды. Але, як-то, я не адчуваю, што мне там шмат нейкіх файлаў, якія мне прям трэба храніць. Яны звычайна патрэбны тут і зараз, і потым не патрэбны. Вось і ўсё. Мне амаль ніколі не пужае, што там жорсткі дыск зламаецца, ці SSD паляціць. І паляціць. Я дагэтуль выкарыстоўваю Google Drive, насамрэч, там документы ты ж захоўваю ў электронным выглядзе. І мне падабаецца, як ён інтэгруецца з Linux. Ён просто монтуецца праз гэтыя онлайн-аккаунты і просто як папку адчыняеш у файловым менеджеры. Кайф. Ніколі не спрабаваў. Реально не было патрэбы і не спрабаваў. Зноўку, калі мне трэба просто адзін файлік перакінуць, я LocalSend скарыстаюся. Дарэчы, вельмі раю. Зараз, каб файл перакінуць, выкарыстоўваць Telegram яшчэ. У меня, ведаеш, я не ведаю, як у цябе, у меня upload speed в Польше как бы 20 мегабит. И меня это часом дратуе. Я там узавіў перадаваць праз Telegram. Я вось LocalSend'ом реально дасылаю по внутренней сетцы, а не праз інтэрнэт. Так. Бо, его нафиг. Асабліва вось што тычыцца, калі блогерства, я там нейкія, можа, урыўкі відэа могу перадаць, там яшчэ штось. Не. Я спачатку было, да, Телеграмам іх пракідваў. Але цяпер не. Я манаў. Так, добра, яшчэ тут з альтэрнатыў Proton Drive, ужо знаёмы Proton, але ёсць праблемы з інтэграцыяй у яго пакуль што. Опять-таки много скардзіцца, што людзі хацяць такую ж інтэграцыю, як з Google Drive.
калі можна прымаўніць просто папачку і працаваць як з файламі лакальнымі. І зноў такі, тут здаецца праблема такая ж, як з фота. Як мы мерковалі, гэта ўсё патрабуе дадатковых выдаткаў таксама. Ну і пошук. Звычайна ты ведаеш, дзе што ляжыць. Мне кажется, файлаў не так шмат, як фотак. Ну, агулам так, агулам згодны. Хаця я чым далей, тым больш карыстаюся вось гэтымі папкамі, якія па дэфолту ствараюцца, типа downloads, там гэтак далей pictures, і мне там памойкі, насамрэч. Бо зноўку, мне часцей за ўсё не шкада, калі яно просто знікне. Часцей за ўсё. Тое, што мне ўсё ж таки трэба кудысьці перакінуць, я ўжо там, можа, кудысьці перакіну. Так, вельмі шмат файлаў у меня вось у такіх дэфолтных гэтых папках валяецца на ўсіх сістэмах. Ну, добра. Так, што тут яшчэ ёсць? Адблок. Я тут бачу Pi-hole, про які ты казаў, так? Ну-ка, распавядзі яшчэ раз, што гэта? Это фактычна DNS-сервер, які можна, напрыклад, на маліну запіхнуць. Ён таксама займаецца фільтрацыяй трафіка. Ну, збольшага, так. Вось у меня там розныя, вось якраз такі, калі гугловая выдача першай спасылкі мае менавіта вось купленыя спасылкі, яно ідзе, напрыклад, праз там Google Ads, там домен ці щось такое. І у меня адразу просто адрызае гэты запыт, то бок ты не можаш адкрыць сайт. Нават часам просто смешна, напрыклад, впісваю я в Google Allegro, напрыклад. У меня першым радком ідзе Allegro.pl, типу, заходи, покупай. Адчыняю эту спасылачку, і яно мне, типу, connection reset, бо, типу, DNS не дазваляе резолваць. І табе трэба прамотаць крыху ніжэй, адкрыць менавіта пашуковую выдачу на Allegro.pl, карацей. Ну, это, вядома, умоўна, але, ну, бывае такое, што ты часам не помніш дакладны домен, напрыклад, на якім яно знаходзіцца. І ты, ну, пішаш канкрэтна просто назву і трапляеш у такую сітуацыю, калі па першай жа спасылцы ты не можаш адкрыць то, што ты шукаеш. Ну, то бок, гэта такі солюшн давольна грунтоўны. Ну, не ведаю, мне здаецца, людзі карыстаюцца ім больш, не ведаю, больш грунтоўна, як ты сказаў. Я просто паставіў, нацэліў роутер на івод і ўсё. Я штосьці, па-моему, спрабаваў лакальныя дамены пагуляцца з імі, каб в лакальнай сетцы был домен, там той же p.local трапіць на маліну. Але штосьці мне нават не атрымалася. З першага разу я і забіл, у выніку не дараблівал, але агулам, так, можа, таксама вось роутинг разрабіць табе ў лакальнай сетцы. Ну, то бок, каб Pi-hole працавала, табе патрэбны уласны сервер у сетцы невялічкі. Ну так, я ж кажу, нават малінка падыдзе. У меня малінка ўжо ёсць. Яна замацаваная у меня на мониторе, бо асвятленнем монитора займаецца. Я спадзяюся до конца года выпусціць відэо на гэтую тему. У меня, не ведаю, адсоткаў 60-70, можа, ўжо больш-менш гатовая, але яшчэ не гатова. Я спадзяюся до конца года выпусціць відэо. Ну і да, і, карацей, у меня замацаваная маліна на адваротным боку мониторы. Яна займаецца асвятленнем, амбілайтом. І тым часам яшчэ займаецца Pi-hole. Цікава. Зноў такі даволі грунтоўнае вырашэнне праблемы. Так, і як карыстаюсь насамрэч толькі ў блок Origin, які стаіць у меня на кампе і на тэлефоне. І ўсё. Pi-hole не вырезаю всю рекламу, это я шчыра буду. Таму, да, без экстеншена ўсё роўна нікуды. То есть і Pi-hole, і облок у тебе. Прикладно. Ну, атрымліваецца ў блок Origin просто must-have, Pi-hole ўжо па жаданню. Ну, факт, насамрэч. Ну, хіба што, як я зразумеў, Pi-hole добра працуе ў такіх кейсах, як, напрыклад, у Google TV. Там рекламу падчікнуць лішнюю занадта. А з YouTube вырезае рекламу? Pi-hole? Дарэчы, я не могу праверыць, бо у меня YouTube прэміум. Бо я прэміум не карыстаюся на кампе. Насамрэч, у блок Origin нават вырезае гэту рекламу. І я паспрабаваў альтэрнатыўны фронтэнд для YouTube. FreeTube? Да, я ім таксама час ад час карыстаюся, але, калі шчыра, ўсё ж такі часцей праз звычайны сайт в YouTube. Але, вельмі актыўна карыстаюся SmartTube на TV. Бо спонсор-блок, экстеншн, які у меня таксама стаіць у браузеры, і, ну, ён убудаваны ў апку SmartTube. Карацей, я адначасова і за прэміум плачу, і ўсё роўна незадаволены, што застаецца рэклама, якая убудаваная прямо нативна ў ролик. Таму яна мне спонсор-блокам таксама чекаецца. Ну, вось атрымліваецца FreeTube, ён усё гэта убудавана ў яго.
Он і рекламу вырезае, Ну, і так. спонсора вырезае. І што цікава, FreeTube ёсць для андроідаў, можна паставіць, бо Ужо ёсць? Мне здаецца, на той момант яшчэ не было, ну, на GitHub калі я смотрел. лежыць. Там трэба шукаць рэпазіторый. На сайце, здаецца, няма спасылак на мабільныя прылады. Бо вось на кампе з YouTube вырезаць рекламу гэта не праблема, гэта дастаткова ў блок Origin, а вось на тэлефон там патрабуецца праграма. Ну, я ж кажу, я там у SmartTube менавіта беру. У него есть, ну, ён падтрымліваецца менавіта на TV, і ён фрішны, open-source і так далей, таму, ну, мне звычайна, ну, я з телефона з YouTube не толькі моцна гляджу, мне это не вельмі цікава. Самы актыўны, да, месца, дзе я гляджу YouTube, это або Home, і там ёсць U-блок і спонсор-блок экстэншаны, або Google TV, дзе ўжо вообще тады карыстаюся SmartTube. Ну, у меня на тэлефоне. Піратства это тэхнічна кепска, конечно, але YouTube таксама крыху щось я ўжо. Ну вось, тут яшчэ іншыя... Дарэчы, там нешта абмяркоўвалі нават альтэрнатывы Ютубу как хостингу, не толькі фронт-энд, але і бэк-энд. І, здаецца, пакуль нічога не існуе, але была ж ідэя зрабіць... Ёсць же ж федверсавая нейкая штука альтэрнатыўная Ютубу. Як Мастодон, але для Ютуба. Як я называется? Pix какой-нибудь? Перхаб. Перхаб, так. Пертюб. Перхаб. Зараз видиш... Перхаб это, напевно, 18+, да? Да, з гэтымі тюбамі трэба асцярожным быць. Іншы не снеш, то і все. Вось, ну, да, это федверсны менавіта аналог Ютуба. Як ён працуе? У меня была думка калісьці захосціць дзеля цікавасці, можа нават падтрымаць відосы свае там на этом на такім сайце, але щось так рукі не дайшлі, бо это ўсё ж таки ведаеш. Там уже за сторыч прям плаціць трэба, бо это уже відосы. Ну, то бок атрымліваецца на Ютубе выдаўцы атрымліваюць грошы за тое, што робяць відосы, атрымлівалі раней, можа быць. А на гэтых іншых пляцоўках ты сам павінен плаціць. Бо ўсё ж такі YouTube гэта в першую чаргу пляцоўка, дзе можна зарабіць трохі грошай, напэўна. Сам я калі шчыра не разглядваю это менавіта так. Ну, кстати, вядома, да, это ёсць такая магчымасць і вельмі клёва, што людзі будуюць бізнесы на гэтым. Насамрэч, мне здаецца, прям прикольна. Але канкрэтна для мяне, як у пэўным сэнсе, не пабаюся гэтага слова, блогера, няма мэты там зарабляць на Ютубе, як мінімум зараз. Мне гэта проста цікава, я займаюся такой фігняй. Зразумела. Так, ну тут спіс закончыўся сервісаў, насамрэч. Што можа быць яшчэ цікавае згадаеш сходу? Што ў тебя вбудаваныя workflow, што ёсць, па ідзеі, у Гугла, але не Гугла. А можа і ўсё ўжо. У них больш, можа, нічога і няма. Да, чыню телефон, пагляжу, што у меня тут ёсць у Гугле. Перакладчык толькі што. Але перакладчык это такое. Зараз штучны інтэлект замест перакладчыка будзе. Ну што, насамрэч, трэба сканчваць, я думаю. Мы абмеркавалі, здаецца, ўсё, што хацелі. І хіба што трэба нейкае слова сказаць, бо хутка Новы год, Раство. Можа быць, Раство ўжо было, ці адбываецца проста зараз. Я не ведаю дакладна, калі я дам рады выкласці гэты выпуск. Таму хочацца пажадаць нашым слухачам проста добрых святаў, добра правесці час з блізкімі па магчымасці. Любіце, весяліцеся, адпачывайце і, вядома, слухайце сваё. Ну так, это быў год, зноў, я не скажу, што вельмі просты для ўсіх. І зараз час адпачываць, зараз час сустрэцца з роднымі, з блізкімі, з сябрамі, час трохі расслабіцца, забыць пра працу і, магчыма, падумаць пра хобі. Вось. Таксама, думаю, магчыма, гэта апошні выпуск у гэтым годзе. Спадзяюся, у наступным нешта атрымаецца, будзем паляпшаць, будзем думаць. І вельмі прыемна, што нават нехта паслухаў наш пілотны выпуск папярэдні. І пакінуў такі грунтоўны фідбэк, людзі пакідалі, это клёва. Вельмі ўдзячныя. Не спыняйцеся. Так, ёсць над чым працаваць. Добра, што атрымліваем водгукі. Добра, што людзі кажуць, што трэба паляпшаць і куды рухацца. Будем намагацца паляпшацца. Всё? Я думаю, што ўжо па гэтаму выпуску чутно, што стала лепей. Спадзяюся. Паглядзім, будуць водгукі добрыя альбо не. І да, дзякуй вялікі ўсім і яшчэ, як кажа Камбек, яшчэ пачуемся. Всё, да пабачэння.